Мікракараблі выходзяць на вялікую ваду. У Гомелі стартаваў турнір па судамадэльным спорце. Аматары гэтага спартыўнага напрамку прывезлі ў абласны цэнтр копіі рэальна існуючых караблёў і гоначныя суда з усёй краіны. Падрабязнасці ў сюжэце Веранікі Гамзюковай. У трохдзённых спаборніцтвах прымаюць удзел 8 каманд, у кожнай па 6 спартсменаў. Спаборнічаюць яны ў 6 дысцыплінах. Турнір па судамадэльным спорце праходзіць у рамках рэспубліканскай спартакіяды «Тэхнаспорт». Акрамя судамадэльнага спорту, у яе праграме аўта і авіаспорт, картынг, матацыклетны і ракетамадэльны. Правядзенне падобнага роду сарэвнавання з'яўляецца прекрасным возможнасцю праявіць сябе для многіх талантлівых і іменно ўвлечоных тэхнічным творчаствам ребят, дзе они могуць прадэманстраваць все свае спасобнасці, умені, паказаць жаданне стаць адным лучшым судамадэлістам страны. Каб сабраць мадэль да стартаў, патрэбна ў сярэднім ад 6 да 18 месяцаў. Гоначную мадэль падрыхтаваць значна лягчэй, чым копіі рэальных караблёў, якія канструкцыя могуць збіраць да 3 гадоў. Аматары мадэліравання могуць выдаткаваць не адзін тыдзень, каб правільна завязаць усяго адзін мікравузел на ветразе будучай копіі знакамітага карабля. На самом деле довольно такі сложны працэс. Данную мадэль я собираю уже более года. Ну, на самом деле этот срок сборки, он непосредственно зависит от человека, насколько у него есть желание, сколько он готов времени отдавать всему. И очень интересно это все, азарт. Ну, очень интересно. Я постоянно, если есть возможность, езжу на подобные соревнования. Судамадэліраванне развіваюць у Гомелі, а таксама Мазыры і Калінкавічах. Цікавасць у моладзі зніжаецца, таму мэта турніру вярнуць гэтаму віду былую папулярнасць. Ребята мастеровитые у нас. Вот мои два воспитанника здесь выступают, они спортсмены первого разряда, чуть-чуть не хватает им до кандидата в мастера спорта, может быть, повезет и сегодня выполнят. А так у нас довольно конкурентоспособная команда, и вообще я вот вожу, кроме этих соревнований, регулярно своих ребят на открытые кубки Молодечной, Слуцки у нас Юнга и Гардемарин. И мы практически последних лет 5 там попадаем в призовые места. У минулом годе спаборництвы у Гомелі проходили у першиню. Тады гамельчане заняли 7-е место. Сёлета команда собралась довольно моцная, с добрыми модельными судами. Организаторы спадзяюцца, гамельчане трапят у призовые места. Имены пераможцаў станут вядомыя завтра. Вероника Гамзюкова, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».